Паняцце сацыяльнай дапамогі даволі шматграннае. Гэта не толькі падтрымка шматдзетных сем'яў, пажылых людзей, інвалідаў, але і прафілактыка сямейных праблем. Па 85 функцыях сёння працуе Камітэт па працы, занятасці і сацыяльнай абароне Гомельскага аблвыканкама. А дзейнасць мабільных брыгад наогул асобная тэма. Няма тут паняцця вялікі ці малы чалавек. Ёсць чалавек і яго жыццё, і гэта вышэйшая каштоўнасць. І самае галоўнае не хаваць і не замыліваць праблемы ў сацыяльнай сферы. Таму праграмы камітэт прымае напружаныя, таму планку ставіць высокую. Да прыкладу, сёння ў Гомельскай вобласці амаль 90 тысяч інвалідаў. Многія з іх маюць патрэбу ў тэхнічных сродках рэабілітацыі. І калі на минулы год на гэтыя мэты было запланавана 4 мільярды рублёў, зрасходавана больш за 5 мільярдаў. Инвалиды третьей группы пользовались средствами реабилитации, потом было отменено это решение, но впоследствии все-таки мы вернулись к этому в 2010 году и сняли эту проблему. І ў сферы гандлю ствараецца сістэма лаяльнасці для падтрымкі малазабяспечаных грамадзян. 352 сацыяльныя крамы і харчовыя аддзелы аказваюць дапамогу найперш пенсіянерам. Крамы, дзе на сацыяльна значныя тавары робяцца мінімальныя гандлёвыя надбаўкі, ёсць ва ўсіх раёнах вобласці. І аказанне адраснай дапамогі па-ранейшаму паняцце актуальнае. На гэтыя мэты зрасходавана салідная грашовая сума – больш за 17 мільярдаў рублёў. У камітэце разумеюць, што важна павялічыць не толькі колькасць абслугоўваемых грамадзян, але і якасць дапамогі, бо самае галоўнае – не страціць чалавечнасць. Мне хотелось бы коллег моих, а их по области более 5,5 тысяч, поздравить с профессиональным праздником социального работника, пожелать им прежде всего терпения, терпения и еще раз терпения. И хотелось бы, чтобы они могли не только слушать, а могли и услышать тех людей, которые обращаются к ним по тем или иным вопросам. Это очень важно. Людмила Шарнецкая, Ольга Коновалова, Сергей Колоцей, телерадиокомпания «Гомель».